Ну, пачнем вось ад гэтых свежых рашэнняў улады. Спачатку гэта былі проста заявы, некаторыя думалі дзіўныя, дзікаватыя заявы Александра Лукашэнкі, але яны рэалізуюцца. Рэалізуюцца вось гэтай сістэмай і улады. То бок мы бачым, што яна пэўную эфектыўнасць мае. На вашу думку, што мы цяпер назіраем? Сістэма Лукашэнкі вось праз 6 гадоў, так, пасля 20-го, стала мацнейшай ці проста вот значна больш жорсткай і архаічнай, як бы вы акрэслілі? Ну, калі казаць канкрэтна вось пра гэты прыклад з прызывам у войска нядбайных аграрыяў, то гэта проста, калі казаць коротка, праява такога, вось, ведаеце, самадурства старэючага дыктатара. Я думаў, якія аналогіі знайсці ў гісторыі. Тут можна згадаць і працоўныя арміі, якія Леў Троцкі на пачатку бальшавіцкай эпохі прасоўваў. Можна згадаць там нават феадальныя парадкі, калі у рэкруты забрывалі, як тады казалі, нядбайных нейкіх сялянаў, халопаў. Можна нават элементы маоізму тут убачыць, таму што тады у часы культурнай рэвалюцыі так званай інтэлігенцыю студэнтаў таксама ў вёскі пасылалі, каб яны там пранікліся духам простай працы. Але я думаю, што Лукашенко сабе не загрувашвае галаву такімі тэорыямі. Гэта ўсё можна звесці да таго, што вось проста старэючы аўтакрат адрываецца ад рэальнасці, у яго з'яўляюцца ўсё новыя нейкія дзівосныя ідэі, а ягоныя падначаленыя проста баяцца сказаць слова супраць, баяцца назваць глупства глупствам. І таму ён у гэтай вось сітуацыі, калі пра гэты сюжэт казаць, усіх збіў з панталыку. Спачатку ён сказаў, што на паўднёвую мяжу трэба дасылаць гэтых вось, хто праштрафіўся. Потым вось пару дзён таму ён быў у Вялейскім раёне і ўжо кажа, што вось у нас ёсць 2 батальённыя тактычныя групы, пажартаваў так, трэба іх на прарыў у сельгазпрацы накіроўваць. Цяпер вось Міністэрства абароны, яны ж узялі пад казырок, кажуць, што ўжо нейкую там батальён спецназа сфармуюць. Ну які спецназ будзе, прабачце, з алкаголікаў, з лайдакоў і гэтак далей. Гэта сама прафанацыя і службы ў войску, і ніякай дапамогі спецназу гэта не будзе. Гэта проста сведчанне таго, што сістэма становіцца ўсё болей дурной праз тое, што адзін чалавек усім запраўляе. Але гэта не значыць, што сістэма слабая. Таму што Лукашенко вось бізуном, пугай, рэпрэсіямі даказаў, што гэтыя метады, брутальныя метады, на жаль, яны працуюць і ў 21 стагоддзі. Да пары да часу, канешне, але працуюць. Ну, гаспадар Александр, чыноўнікі, на вашу думку, баяцца казаць Александру Лукашэнкі нешта, пярэчыць на ягоныя гэтыя дзівакаватыя прапановы, і яны ў выніку рэалізуюцца, сістэма рэалізуецца, ну і сама па сабе ўлада такім чынам змяняецца. Да чаго вось мы ідзем і прыйдзем, так? Ці прыйдзем мы сапраўды вось да гэтых райкамаў, это яшчэ з камуністычных часоў, так, камуністычная партыя, калі мела там і аблкамы, так, і іншыя вось. Да якой мадэлі мы прыйдзем, да якой сістэмы мы прыйдзем, калі прыйдзем? Ну, сапраўды, Лукашенко чарговы раз зноў жа падчас гэтага выезду ў Вялейскі раён вярнуўся да гэтай сваёй ностальгіі па саўку, так бы мовіць. Але, на мой погляд, гэта не проста нейкая лірыка такая. Зразумела, што мазгі ў яго савецкія. Ён нейкія і пераследуе пры гэтым прагматычныя мэты. Ён яшчэ толкам не ведае як, але яму мала кантролю. Ён не давярае сваёй вертыкалі. За савецкім часам, як вядома, былі 2 вертыкалі. Была такая у выглядзе саветаў, у выглядзе выканкамаў, а над ёй яшчэ стаяла партыйная вертыкаль, якая ўсім загадвала, выклікала там на прапрацоўку на дыван і гэтак далей. Але адкуль ён возьме столькі чыноўнікаў, каб стварыць іншую вертыкаль? Вось у свой час быў нададзен статус партыі гэтай самай праўладнай Белай Русі. Аднак Лукашенко за той час, які прайшоў пасля стварэння гэтай партыі, выразна даў зразумець, што нават з ёй ён не хоча нейкімі крошкамі ўлады дзяліцца. То бок, з аднаго боку, вось у яго і дэфікс болей кантролю, як гэта было за Савецкім Саюзам, калі партыя наглядала над усімі, у тым ліку і над спецслужбамі, каб яны надта не
займелі шмат улады, а з іншага боку ён ужо увайшоў у смак вось гэта самадзяржаўя, скажем так, і ён разумее, што стварыць яшчэ одну партыю ўлады, гэта таксама неяк расцярушыць свае паўнамоцтвы. Таму яму і хочацца і колецца ў гэтым плане. І для мяне яшчэ паказальна, што ён у звязку з гэтым згадаў кітайскі досвед. Зноў жа, кітайскі, там, канешне, кіруе камуністычная партыя, але ж у Кітаі ўсё ж такі дадзены значна большы абсяг для рынкавай эканомікі, для канкурэнцыі, для прыватнага сектара. Таму на такія рэформы кітайскага кшталту Лукашенко наўрад ці здольны. Я думаю, што насамрэч вось ягоная галоўная фішка, тое, што ў яго цвіком у галаве сядзіць, гэта спосаб перадачы ўлады. Вось гэта транзіт улады, які на канферэнцыі «Новая Беларусь» абмяркоўваўся ў прыватнасці. У ягонай галаве транзіт улады гэта каб прэзідэнта абіралі вузкім колам. У Кітаі вось таварыша Сі ўжо каторы раз абіраюць на так званым усекітайскім сходзе народных прадстаўнікоў, хоць там ніякага народу, канешне, няма, гэта такі міжсабойчык номенклатурны. І у Лукашэнкі, дарэчы, ўжо пару разоў публічна гучала, што някепска было б і у Беларусі прэзідэнта, каб не бударажыць народ, каб не было палітычных узрушэнняў, ён даволі гэта шчыра прагаворваў, абіраць праз усебеларускі народны сход. Таму вось такая у яго, я думаю, ідэя сядзіць і для сябе на 2030 год, калі дацягне, і на перспектыву для свайго любімага малодшага сына Колі, таму што новую фігуру прасцей менавіта праз такі номенклатурны міжсабойчык правесці ў дамкі.